Надышоў снежань, час чараўніцтваў, цудаў і ўсяго самага добрага. Як выдатна зараз сядзець і слухаць добрыя дзіўныя казкі. Так што хутчэй знаходзьце самае ўтульнае месца ў хаце і слухайце уважліва. Прывітанне! Слухаем беларускую народную казку аб дурню і залатым птаху. Было ў аднаго чалавека 3 сыноў, 2 разумных, а 3 дурны. Старэйшы ўмеў на скрыпцы іграць, сярадольны на дудцы, а найменшы дурны усё седзячы на печы лучыну стругаў. Вырасла ў таго гаспадара ў садочку яблынька, а на ёй раслі залатыя яблачкі. Аднаго разу агледзелі яны, што кожную ноччу не ставала аднаго яблычка. Выправіў бацька старэйшага сына пілнаваць, а ён прыставіў драбінку да яблыні і грае сабе, і грае. Адно ж на раніцу яму спаць захацелася. Ён задрамаў, а тым часам нешта зашумела. Прачнуўся, аж нідзе нічога няма, толькі яблычка не стае. Пайшоў ён да бацькі, змаркоціўшыся, што не дапільнаваў. На другую ноч сярадольны кажа: «Пайду ўжо я дапільную». Як прыйшла другая ноч, пайшоў ён з сваёй дудкай, сеў на драбніцы ды і грае сабе ва ўсякія лады. Грае ён так грае, ледзь узышла зарніца, яму спаць захацелася. Ён задрамаў, аж чуе скрозь сон, нешта зашумела. Пакуль ён прачнуўся, і зноў аднаго яблычка няма. Брыдка і яму ісці ў хату, што не дапільнаваў яблычка. А ўжо той дурны кажа: на чым стану, то стану, а такі мушу дапільнаваць залатых яблычкаў. Усе толькі усміхнуліся на тую гутарку. Прыйшла 3 ноч. Дурны такі ўжо ж рызыкоўны, выбіраецца ўжо на драбіну, набраў іх з сабою лучыны, ды пачараскаўся якраз да яблынькі. Стругае ён сабе, стругае і падспеўвае. Ледзь пачало на свет займацца, аж чуе яшчэ здалёк, што нешта шуміць. Прытаіўся ён на драбніцы, аж бачыць, залаты птах вялікі, больш за жураўля ляціць, проста на залаты яблычак. Птах да яблынькі, а ён да яго цап за хвост. Птах вырваўся, і яблычка не ўкраў, толькі 3 пярынкі засталося ў дурнога ў руцэ. Бяжыць ён з радасцю ў хату. Што ж, я не казаў, што дапільную, хоць птушку упусціў, але пер'е якое маю, і яблычкі ўсе. Браты як кроўю пазаліваліся ад сораму, што дурны славы дачакаўся. І давай тут старшы брат казаць: браткі, паеду я ў свет шукаць гэтыя птушкі. Прывязаў мечык, сеў на коня, ды паехаў. Прайшло ўжо шмат часу, а ні птушкі, ні брат старэйшы не варочаецца. Тады сярадольны кажа: паеду і я ўжо шукаць брата і птушкі. Набраў і той усяго ўсялякага, прывязаў мечык, сеў на коня ды паехаў. Ждзе бацька, ждзе год і другі, а тут ані птушкі, ні сыны не варочаюцца. Ажно аднаго разу, стругаючы лучынкі, аказваецца дурны: «А што ж, татку, ані хлапцоў нашых, ані птушкі няма? Трэба ўжо і мне выбірацца ў дарогу». Бацька падумаў сабе: ідзі, няма тых разумных, то няхай і цябе дурнога не будзе. Дурны нічога ні з сабою не браў, ані грошы, ні яды, толькі ўзяў 3 пярынку. Кій у рукі, ножык прывязаў да пояса, той самы, якім ён лучынкі стругаў, да і пашоў пехатою. Ідзе ён сабе, ды ідзе, ужо і ноч надыходзіць, аж бачыць, ляжыць пры дарозе конь здохлы. Спыніўся гэты дурны, прыгледзеўся на коня і думае: легчы спаць на полі, то холадна будзе на ветры. Узлезу ў гэты тулуб, да і буду ў ім спаць, як на печы ў татавай хаце. Спіць ён сабе спакойна, аж чуе, што нехта яго хату торгае. Зірнуў ён праз кабы, аж гэта ваўчыца цягае гэтага коня, і калі яе ваўчанятка маленькая. Яна грызе, а яно сабе бегае ды нюхае, і ўбегла ў сярэдзіну, дзе ляжаў дурны. Як яно ўбегла, дык ён цап яго, а ваўчыца давай прасіць ды маліць: «А мой ты, кажа, такі, а мой ты сякі, зраблю табе, што захочаш, адно аддай мне маё дзіця». Дурны ж кажа:
Ды мне нічога не трэба, толькі скажы ты мне, дзе жыве залаты птах, што ў майго бацькі яблычкі краў. І скажу табе, кажа, і завяду, толькі пасядзі ты тут крышачку, пакуль я сваё дзіця да гнязда завяду, і сама вярнуся. Ну, кажа дурны, добра, пачакаю. Як ваўчыца сказала, так і зрабіла. Прыйшоўшы да яго і кажа: ну, сядай на мяне, а цябе я хутчэй занясу, чымсьці ты туды сам дойдзеш. Нясла яна яго, нясла. Прыйшлі яны да мора. Ваўчыца кажа: я табе пайду гусачку злаўлю, пад'есці трэба, каб быў ты дужэйшы, бо цяжкая праца цябе чакае. Калі ж пераплылі на другі бок мора, ваўчыца яго зноў навучае: ідзі ты ў гэты двор, што бачыш, толькі паціхоньку, каб нідзе не шаснуў, бо гэта закляты двор. Усё ў ім, што толькі ёсць, то спіць. А як ты, кажа, шарахнеш, то ўсё папрабуджаецца, і ты стуль жывым не выйдзеш. А глядзі, кажа, як ты увойдзеш у першы пакой, там вісіць меч. Ён залаты, дарагімі каменнямі саджаны і вельмі харошы і дарагі. Але ты яго не чапай, бо, як кажа, пачне брэжджыць, звінець, то ўсе папрачынаюцца, і там ты згінеш. Увойдзеш у другі пакой, вісіць гадзіннік звінячы, не чапай яго, бо згінеш. І яшчэ яму кажа: глядзіш, як увойдзеш у трэці пакой, там вісіць залатая клетка, а ў той клетцы сядзіць залаты птах, што ў вас яблычкі краў. Яго з клеткі памалюсеньку, паціхусеньку вымай і сам цішком ідзі назад, да мяне, бо я на цябе тут чакаць буду. Так ён і пайшоў туды. Бачыў ён шмат людзей, нейкіх чарнакніжнікаў, а ўсе і ўсё, дзе што хто рабіў, там і заснулі. Перайшоў ён тыя пакоі, пра якія яна яму казала, ды ўвайшоў у трэці. Тут, як не рване за тую клетку з птахамі, вядома, як дурны, дык не возьмуць званы біць, а ён як не вылеціць у другі пакой, як не рване за тыя залаты гадзіннік, як не пачне той гадзіннік на ўсялякія лады перацінькваць, як не вылеціць ён у першы пакой, ды за той меч звініць, бражджыць, усё тое галасу нарабіла, крыку, гармідуру, тыя папрачыналіся, а ён, дай Бог, ногі, і волас з галавы яму не спаў, прыляцеў, як муха між імі. Бачыць ваўчыца здалёк, што ён ляціць наперадзе, а яны ўжо даганяюць. Падбегла яна да яго, ён сеў на яе з усім багаццем, ды і паплылі. Пераплылі яны ўжо мора, давай ён прасіць ваўчыцу: скажы ты мне, дзе мае браты, парадзь ты мне, як іх дастаць? Ох, не звязвайся ты з імі, кажа ваўчыца, з братамі, бо яны цябе са свету звядуць. Але ён просіць, ну скажы ты, скажы мне, мяне, кажа бацька, за дурнога мае, ды не любіць так, як іх, няхай жа ён хоць імі пацешыцца. Не магла ваўчыца ад яго адчапіцца, ды і кажа: ну добра, ідзі на каралеўскі двор, яны на востраве сядзяць, толькі пільнуйся, каб яны цябе з свету не збавілі. Ды развіталася з ім. Дурны пайшоў да братоў, она да свайго дзіцяці. Дайшоў дурны да караля, ды і дастаяў таго, што яго братоў звольнілі. Сабраліся яны ўсе разам, ды і паехалі да бацькі. Прыехалі браты ў цёмны лес, узялі таго дурнога, забілі. А забіўшы, адцягнулі крыху з дарогі, галлём прыкрылі, а самі з яго багаццем паехалі. Бегла тудою тая самусенькая ваўчыца. Ды зветрыла цэлага дурнога, падбегла, звярнула галлё і пазнала, што гэта быў ён сам. От, кажа, як ён мяне не паслухаў, а я яму казала, прыказвала. Так, што ж рабіць, бядуе яна, не ведае, як даць радачку. Прыдумала пасля сама і кажа: пайду, кажа, я да тагога здохлага каня, мо там якую радачку знайду. Прыбегла яна да таго каня, узлезла ў той тулаб, ды сядзіць. Ажно наляцелі крукі тое стерва кляваць. Яна гэта з нячэўку ухапіла аднаго кручаня, ды трымае, а кручыха просіць, моліць. Ваўчыца кажа: як ты мне прынясеш вады жывучыя ды гаючыя, то я табе аддам тваё дзіця. От як бач, кажа кручыца, так і прынясу. Ды і паляцела хутчэй сама.
Набрала яна за гарамі, за дунаямі 2 пляшачкі вады, ды і прыносіць. Ваўчыца зараз ёй дзіця аддала, а сама пабегла да дурня. Паліла яго адною вадою, ён ажыў. Паліла другою, устаў. А што, кажа ваўчыца, ці ж я табе не казала, што твае браты гэтак зробяць? Паспяшайся цяпер хутчэй дадому, бо ўжо твой бацька бяседу склікае. Па табе стол адстаўляць мне, ды з радасцю, што ягоныя сыны з такім багаццем жывыя і здаровыя да хаты паварочваліся. З'язджаюцца туды і паны, і цыганы, і каралі, усялякыя людзі. Бо кожнаму гэта вялікае дзіва. А як ты прыйдзеш туды, то цябе ніхто не пазнае. Ты прасіся, каб цябе хоць за падкухара прынялі. Як яна яму гэта сказала, так усё і сталася. Прыняў яго кухар за падкухара. Пасля панастаўляў яму усялякіх страў, каб варыліся. А дурны яму і кажа: «Дзядзьку, вы сабе або пайдзіце, ну дзе можна, або ляжце, бо вы стурбаваліся ўжо, я адзін дам раду». А кухар з таго надта рады. Зверыў ужо ўсё на дурня, а сам прыйшоў толькі тады, калі пара была даваць да стала, і знайшоў усё паробленае, як не спадзяваўся. Па той ужо вячэры ці па абедзе, хто яго ведае, як там называць, кліча гаспадар кухара, дае яму гасцінцы, ды дзякуе за такія смачныя стравы. Толькі той кухар быў нейкі сумленны, ды і кажа: «А гэта мой хлапец, што стаў за падкухара, панаварыў такіх смачных страваў». Гаспадар кажа: «Клікні мне гэтага падкухара». Прыходзіць падкухар, а гаспадар кажа: «Дзе ты і скуль навучыўся гэтак смачненька варыць?» А той адказвае: «У цёмным лесе, пры дарозе, з-пад братняе рукі, што за дабро ліхам плацяць». Гаспадар і госці не зразумелі гэтага, толькі браты, як папера белая сталі. Тады дурны кажа: «Калі не разумееш падкухара дурнога, то глянь і здагадайся на сынох разумных». «Чаму, кажа, так?» «А дзе ж, пане гаспадару, твой сын трэці, дурны?» «А Бог яго святы ведае». Тады дурны бацьку да ног: «А што я, кажа, твой сын найменшы, я славу даказаў, я птаха з-за мора заклятага двара дастаў, я братоў з вастрогу выкупіў». І давай расказваць усю сваю прыгоду, што меў ад тае пары, калі выйшаў з бацьковай хаты. Слухаў яго бацька, слухаў, а потым узяў, абняў свайго трэцяга сына і зараз з ім жыве і цешыцца. Вось вам і дурны малодшы сын. Усё ў яго атрымалася. А калі б слухаў парады ваўчыцы, яшчэ б хутчэй вярнуўся дамой. Але ж галоўнае, што наш герой скарыстаўся старажытнай прымаўкай: «За дабро дабром плаціцца, за зло злом». А як вы разумееце гэтыя словы? Абмяркуеце заўтра з бацькамі. А зараз час рыхтавацца да сну. Дабранач, мае маленькія. Сябры, калі вам спадабалася казка, падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі і дзяліцеся казкамі з іншымі. Падзякаваць за праект і зрабіць добрую справу можна, ахвяраваўшы ў Беларускі фонд культурнай салідарнасці па спасылцы ў апісанні да гэтага відэа. Усе грошы пойдуць на падтрымку беларускіх культурных дзеячаў ды іх новыя праекты.